И вы можете у меня запытаться: Ягор, а граў кто-нибудь у 70-х ва ўсходняй Еўропе фанк? І я адкажу: ну канешне. І лепей за ўсіх, на мой густ, гэта рабіў венгерскі гурт Бергенди. Сёння ў нас з вами іх альбом 75-го года, назву якога мне будзе цяжка вымавіць на мове арыгінала, уж выбачайце. Але на беларускай гэта будзе гучаць нешта накшталт вышэй кропкі замярзання, сусвет наш. А вось Бергенди, напэўна, не перакладаецца ніяк, таму што гэта прозвішча двух братоў Іштвана і Петера, двух саксафаністаў, якія і ўзначальвалі калектыў. Увогуле, у Бергенди атрымалася вельмі ўдала паяднаць стылістыку прагрэсіў року, джазу та свінгу. Мне падабаецца, як гэтыя браты-акрабаты трымалі нос па ветру. У 60-х пачалі з джаза, потым пераключыліся на бігбіт, а вось у сярэдзіне 70-х нарэшце эвалюцыянавалі да фанка. Планета жадала танчыць, і браты Бергенди не хацелі заставацца з боку прыпёку. У песні, якую сёння мы з вами слухаем, ёсць такія радкі: мы не стаім на месцы, нават калі стаім на месцы, кружымся з зямлёй разам у завадным механізме. Пазайздросціў бы сам Энтоні Кідзіс. Вы, конечно, можете сказать: не, ну гэта гучыць другасна ў параўнанні з Джеймсом Браўнам, Слаем Стоунам, Джорджам Клінтонам. Я, конечно, з вами, напэўна, пагаджуся, але гэта не перашкаджае мне захапляцца гэтымі музыкамі да іх музыкай. І яшчэ вы можете запытацца: Ягор, а табе бывае сумна? Ну, вядома, час ад часу, як і ўсім. А што ты тады робіш? Што я раблю? Сур'ёзна, я танчу.